Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з маім госцем, палітычным аналітыкам, метадолагам, былым сябрам Координацыйнай рады Андреем Егоровым. Добрый день, Андрей. Добрый день, Зміцер. Андрей, давайте пачнем, можа быть, ўсё ж таки вось з гэтага дэмарша вашага блоку, які вот раптам да заканчэння там заставалася 3 дні, умоўна кажучы, дзейнасці Координацыйнай рады, ну там больш за месяц, але тым не менш, і раптам вырашылі сысці. Навошта? Ну, склалася такая сітуацыя ўнутраная пасля сарваных слуханняў з Ціхановскай, у якой фракцыя зрабіла асноўную працу па арганізацыі і дамоўленасцях на гэтых слуханнях. Яны фактычна былі сарваныя ў сэнсе там рэгламента правядзення узгодненых гэтых слуханняў, хаця як палітычная падзея гэта адбылося, канечне, гэта было вельмі важна і добра. Вось. Ну і такія былі настроі вельмі негатыўныя, скажем, унутры блоку і ўнутры фракцыі. Слухайте, ну калі палітычна гэта ўсё ж таки была падзея, прычым усе адзначалі, што гэта менавіта блок дамогся гэтага, то бок это перамога блока, там, ну ці перамога, не перамога, ну прынамсі плюс у карму блоку, то чаму, што там за рэгламент, хто дзе сядзіць, ну да какая розніца, галоўнае палітычна выйгралі. Нет, там ситуация была не з хто дзе сядзіць, хаця, канешне, гэта таксама мае пэўнае значэнне, а хутчэй з тым, што замест дня слухання адбылася толькі палова гэтых слуханнях, і проста узгодненая колькасць пытанняў там не была зададзеная, нам падавалася, што гэта вельмі важна. Вось. Ну і там у нас ішлі ўнутраныя дэбаты наконт там выхаду, не выхаду з Координацыйнай рады, ну і, скажем, как бы частка тых, хто адвакатаваў за тое, каб захавацца ўнутры Координацыйнай рады, ну яна не выйграла гэтыя дэбаты, перамагла пазіцыя па выхадзе. Зноў-такі, ну ацэньваць гэта палітычна можна па-рознаму, но как бы такія былі ўнутраныя настроі сябраў фракцыі блока. А ваша асабістая вот пазіцыя па гэтым пытанню? Ну, я да апошняга хацеў заставацца, але калі большасць была как бы за выхад, я тады не перачыў асноўнай лініі. А ці не можна было застацца пазафракцыйным? Ну не, гэта калектыўнае рашэнне, менавіта вось там дэмакратычная сутнасць унутранае прыняцце рашэнняў, яна была вось пра гэта. І ну я падпарадкаваўся, скажем, агульнай логіцы і галасаванню сябраў блока і фракцыі. Як Браніслав Ткаченко піша, як Андрей ставіцца да заяваў Павла Латушкі пра тое, што блок нічога карыснага не зрабіў за час знаходжання УКС, і да рэзкай крытыкі былога сябра блока Александра Кныровіча. Ну, маецца на ўвазе учорашні наш эфір з Павлам Латушкам. Ну, дарэчы, я тут удакладню, нічога карыснага не зрабіў, ну, там как бы прынамсі адзначыў Латушка, што слуханні гэта было важнае дасягненне блока. Ну і крытыка ў бок Кныровіча, ну варта не варта, ну але вось як вы ставіце да такіх вось крытычных пікаў у ваш бок? Ну, я нармальна стаўлюся да любой крытыкі, але тут трэба просто паглядзець на аб'ектыўныя факты таго, што блок рабіў унутры Координацыйнай рады, то мы працавалі ў пэўных камісіях. Святлана Мацкевіч, як сябра блока, узначальвала пэўны час камісію па адукацыі, дзе там праходзілі там прадметныя слуханні. Как бы нашыя людзі працавалі ў кангрэсе мясцовых і рэгіянальных уладаў, які зараз збіраецца рабіць даклад па Беларусі. Гэта зноў-такі прасоўвалася, і была ідэя для дэлегацыі і з нашага боку, у тым ліку блок актыўна ўдзельнічаў у слуханнях і кабінета, хаця яны былі вельмі фармальныя, і зноў-такі з-за гэтай фармальнасці мы настойвалі на слуханнях са Святланай Ціхановскай, правялі фактычна гэтыя слуханні. То бок з нашага боку было шмат зроблена для захавання пазіцыі Координацыйнай рады як незалежнага прадстаўнічага органа і ну дэмакратычнай культуры і захавання, так бы мовіць, падзелу ўладаў. Тое, што ну, мы не дамагліся чаго хацелі, ну, мы былі ў апазіцыі. Да, не ўсё можна зрабіць з пазіцыі меншасці, якая у вас ёсць у Координацыйнай радзе. Таму некаторыя нашы ініцыятывы, конечно, там не былі зарэалізаваны. Мне падаецца, дарэмна не былі.
Некалькі момантаў адразу. Вот, Андрей, вы ўсё ж таки чалавек дасведчаны і не першы дзень у ўсёй этой, як это кажа, движуще і ўвогуле. Як вы лічыце, ну ўсё ж таки апозіцыя у парламенце, гэта нормально? Ну, конечно, нормально. Ну, потому что я слухаю Кныровича, слухаў. Ладно, не будем. И заўсёды такое: а вот мы тут у меньшасці, а тая большасць, это ненармальна, гэта неправільна, мы тут вот нічога зрабіць не можем, яны тое, мы сёе. Ну, так апозіцыя ж, вот як вы только что сказали, паўсюль ёсць. Гэта нармальна быць у пазіцыі, але зноў-таки гэта такая, ну, вот этап развіцця нашай палітычнай культуры, дзе там, ну, вот парламента і такіх органаў прадстаўнічых у нас не было. Гэта фактычна такі першы досвед існавання ў парламенцкай структуры, дзе таксама і большасць і апозіцыя, яна, ну, не вывучыла яшчэ свае, как бы, ролі, не заўсёды как бы разумее, ну, вот, палітычную функцыю у гэтай сітуацыі. Дарэчы, калі мы былі ў большасці ў другой каардынацыйнай радзе, мы сутыкаліся роўна з такой самай крытыкай адносна таго, што, ну, вы там захапілі ўсё, как бы ўсё робіце, как бы ўсё залежыць ад вас, вы нічога не даеце іншым зрабіць і гэтак далей. Ну, зараз з гэтым жа сутыкаецца Павел Латушка, але гэта таксама і размеркаванне адказнасці. Калі у вас большасць, вы несяце поўную фактычна адказнасць за тое, што робіцца у каардынацыйнай радзе з добрым і дрэнным, і да гэтага таксама трэба нармальна ставіцца. Але людзям у апозіцыі не, ну, вот, незручна, хочацца большага, та, і такія паімкненні, как бы, калі мы большасць, тады гэта нармальна, а калі мы ў апозіцыі, тады ужас, прыйдзём на Еўрарады паскардзіцца. На жаль, часам так, та, на жаль, часам так. Ну і вось зноў-таки у другой каардынацыйнай радзе даже была вось гэтыя сітуацыі пастаянна ўзнікалі тут нават у гэтай студыі. Ну так, і другое, вот у звязку з тым, што мы перад гэтым вы сказалі, то бок вы зараз пералічвалі, мы зрабілі то, мы удзельнічалі ў тым, мы прапаноўвалі такія ініцыятывы, штосьці атрымалася, штосьці не атрымалася, мы правялі слуханні, дзесьці яны не пайшлі не так, як мы хацелі, але яны прайшлі, гэта дасягнень. Ну, то бок зрабілі, і расказваць, як з аднаго боку, што ды што яны там зрабілі, як і з другого боку мы не маглі нічога зрабіць, таму што нам не далі, гэта, мякка кажучы, неправда. Ну, так, то есть просто з фактаў, які пералічаныя там, да, ну, бачна, што, как бы, была магчымасць зрабіць. Гэта заўсёды была барацьба, але, как бы, палітычная барацьба гэта нармальна. Тое, што не ўдалося зрабіць так, як мы хацелі, ну, мне падаецца, гэта неправільна. І тым не менш, ну, как бы, палітычна крокі адносна слуханняў былі вельмі слушныя, і мне падаецца, для каардынацыйнай рады, для яе дынамікі гэта правільна. Ну, то бок шоу нармальны палітычны працэс у межах пэўнай структуры, і тут мы зараз становімся... Ну, нармальны ён быў па-рознаму там зрэалізаваны. Ну, напрыклад, вось там сітуацыя з фармаваннем дэлегацыі ў каардынацыйнай рады там у парламенцкую асамблею Савета Еўропы. Вот мы кожны раз выстаўлялі вельмі моцнага кандыдата Тацяну Хоміч. Яна ні разу не была падтрыманая, нягледзячы на тое, што гэта другая па значнасці фракцыя каардынацыйнай рады, што дэлегацыя мусіць быць збалансаванай у прадстаўніцтве і большасці і меншасці. Мы ніколі не атрымоўвалі. Не атрымоўвалі чаму? Вот, Андрей, давай вот, таму што у мяне склалася ўражанне, што, ведаеш, як па прынцыпу неяк нам сказалі на сустрэчы з Памідоравым слухачы, што гэта вы з Памідоравым у тым ліку вінаватыя, што мы тут слаба чулі нешта тут пра Беларусь, пра беларускасць. Так вот, гэта вы вінаватыя самі, што вас нічога там от з Хоміч канкрэтна не атрымлівалася, бо вы у свой час увялі вот гэтую сістэму галасавання, у якой я да гэтага часу не магу разабрацца. Не, там как бы не праблема з галасаваннем, прычым статут мяняўся менавіта большасцю. Вы памятаеце гэтыя дэбаты пра статут, як праз калена ламаўся как бы папярэдні статут, і тыя правілы, якія былі. Да статута мы яшчэ не дайшлі. Вот эта сістэма галасавання, па якой нібыта Хоміч набірала галасы, а па выніку падлікаў
некуды яны знікалі гэтыя галасы. Это не ў сістэме галасавання праблема як бы, а ў падтрымцы большасці каардынацыйнай рады адэкватных кандыдатаў і прадстаўніцтва. Тут не трэба вініць сістэму галасавання у тым, што фактычна вырашаецца, якая б сістэма галасавання не было, колькасцю галасоў, якая пададзеная за канкрэтнага кандыдата. І Захоміч іх не паддавала як бы большасць наўмысна блакуючы праходжанне менавіта нашых кандыдата ад нашай фракцыі. Таму праходзіла Карпушонак, вось, якая потым абвінавачвала Паўла Латушка ў нейкіх дзіўных рэчах, і вось гэтыя скандалы ўзнікалі, але не Хоміч з яе кваліфікацыяй і ну, у сэнсе адэкватнасцю там гэтай сітуацыі. А можа гэта ваша нездольнасць вашай фракцыі дамаўляцца, ствараць кааліцыі? Я не думаю так, таму што тут хутчэй была ну, блакаванне менавіта там у гэтай сітуацыі. У іншых сітуацыях, калі гэтага блакавання наўмыснага не было, ну як з кангрэсам, напрыклад, мясцовых і рэгіянальных уладаў, ну там наш кандыдат працаваў. Ну, цяжка сказаць, конечно, да, то бок вы лічыце, што это была такая спланаваная супраць менавіта вашай фракцыі. Нават Хоміч вось персанальна, ну і нашай фракцыі дадаткова, конечно. У такім выпадку можа быць тут не супраць Хоміч як чалавека, а як Хоміч як палітыка, якая, я так разумею, была на пазіцыі ось менавіта гэтай как бы дамаўляцца з Лукашэнкам і асцерагаліся, што яна гэтую пазіцыю на міжнароднай пляцоўцы будзе прасоўваць, атрымаўшы вось такую легітымнасць ад Каардынацыйнай рады. Ну, магчыма і так, там розныя рэзоны маглі быць у гэтым, у тым ліку і гэты рэзон для блакавання, але ну, гэта не перашкаджала как бы ёй рабіць гэтую самую працу на тым самым узроўні, толькі проста без дэлегацыі ў парламенцкай асамблеі. Ну, без дэлегацыі, да, гэта яе права як палітыка асобнага, а тут яна атрымлівала мандат Каардынацыйнай рады, у прынцыпе, падтрымку Каардынацыйнай рады у вот яе гэтай пазіцыі. А как бы Каардынацыйная рада там ну палітыкі былі супраць такой пазіцыі. У Каардынацыйнай радзе былі розныя пазіцыі, у тым ліку пазіцыю, якую рэпрэзентавала Тацяна Хоміч, та? І у сэнсе агульнай рэпрэзентацыі, та, у парламенцкай асамблеі важна мець разнастайнасць меркаванняў. Калі штучна гэтую разнастайнасць заніжаецца, гэта гульня супраць агульных інтарэсаў для прасоўвання сваіх прыватных інтарэсаў. І мне падаецца, гэта зноў-такі неправільна. Ну, мне падаецца, вы тут трошечку тэрмінамі гуляеце. Просто как бы людзі адстаивалі сваю палітычную пазіцыю праз такое вось галасаванне, сыходзячы са свайго разумення палітычнай мэтазгоднасці моманта. Ну, я тут бачу наступствы далей как бы гэтай сітуацыі, і вы мелі Карпушонак у гэтай дэлегацыі, не мелі Хоміч, как бы, і хто прайграў у выніку? Прайгралі ўсе. С аднаго боку, да. Слухайте, я вот тут раптам падумаў, а можа быць увогуле рашэнне, дарэчы, вот Прокоп'еў, калі прымалася рашэнне аб выхадзе з Каардынацыйнай рады, ён якую пазіцыю трымаў? Вадзім, ён даволі даўно яшчэ как бы да там розных сітуацыях займаў пазіцыю, што нам как бы лепш выходзіць з Каардынацыйнай рады. І гэтыя дэбаты ну, мелі працяглы характар, то бок это было яшчэ да таго, як мы арганізоўвалі слуханні, просто слуханні былі, ну скажем, апошняй кропляй как бы для людзей, якая падштурхнула іх да выхаду. Але Вадзім ну, меў пазіцыю на выхад. Вам не падаецца, што ну как бы займаўся чалавек вось гэтым, быў зацягнуты ў праект Каардынацыйнай рады. У пэўны момант ён атрымаў новую цікавую, не буду это слово ўжываць, праект пад назвай Сергей Ціхановскі. Астыў да гульні ў Каардынацыйную раду, пачаў вот займацца гэтым праектам. І таму навошта мне тут звязваць сябе гэтымі вот путамі Каардынацыйнай рады, я цалкам уйду ў гэты праект.
Ну так не ёсць, тому што Вадзім захоўвае сваю актыўную прысутнасць унутры блока, как бы да сённяшняга часу з'яўляецца адным з лідараў блока, і ну можна казаць, што это ёсць такі сайт-праект Вадзіма Прокоп'ева з Сергеем Ціхановскім, блок у яго не ўключаны, как бы, але Вадзім ну не выходзіў, не парываў з намі сувязі, не змяншаў сваю актыўнасць. Гэта дэбатуецца ў тым ліку і вось дзеянні Вадзіма на амерыканскай пляцоўкі там разам з Сергеем Ціхановскім, то бок Вадзім тлумачыць, што адбываецца, чаму гэта адбываецца, атрымоўвае там крытыку і падтрымку, там па-рознаму бывае. Вось, але ну ён это не тое, каб вот я пайшоў Сергеем Ціхановскім, бросіў усё астатняе, гэта не так. Але добра, у вас такая склалася пазіцыя агульная, хоць вы і не падтрымлівалі па выхадзе вот з гэтай сённяшняй яшчэ пакуль дзеючай каардынацыйнай рады. Але чаму вы вырашылі не удзельнічаць у выбарах наступных у каардынацыйную раду 4-го склікання? Здавалася б, ну вот сітуацыя, калі большасць ну как бы можа быть троху страціла свае пазіцыі, показала там нейкія правальныя вынікі, ну умоўна я кажу, у вас якраз шанс адыграцца. Ну, мы бачылі, што вось тая мадэль каардынацыйнай рады, змяншэнне ўзроўню ўплыву каардынацыйнай рады на прыняцце агульных рашэнняў там у кабінеце адносна Святланы Ціхановскай, ну такая пабудова такой дэмакратычнай вертыкалі, як казаў спадар Лебедзька, яна ну, змяншае статус каардынацыйнай рады, і гэта менш цікава зараз блоку у сэнсе ўдзелу. У нас ёсць там свае задачы, якія мы перад сабой ставілі, і мы збіраемся працаваць над імі. Перш за ўсё, дзе каардынацыйная рада пакуль што не той інструмент, які нам як блоку у гэтай сітуацыі патрэбны. Ну, акрамя таго, былі пэўныя ўнутраныя дэбаты, як вы разумееце, адносна как бы каардынацыйнай рады увогуле, прысутнасці ў каардынацыйнай радзе. Ну і гэта паўплывала, скажем, на матывацыю людзей унутры, калі у вас ёсць разыходжанне паміж лідарамі у гэтым сэнсе, ну тады сябры блоку яны таксама па-рознаму там глядзяць на гэтую сітуацыю. Таму ну гэтыя фактары прывялі да таго, што мы прынялі рашэнне пра неўдзел. Андрей, я прыгадываю выбарчую кампанію УКР-3, калі там прыходзілі, ну тое же самае там, ладно, не будем там па імёнамі называць, і казалі: вот гэта Егораў і яго каманда там усё ў каардынацыйнай радзе паламалі, там я не ведаю, там пад сябе ўсё падмялі, грошай накралі. Ну як же без гэтага? Усе ж заўсёды там крадуць, ёсць нема, ну але заўсёды крадуць. Ну карацей кажучы, вінаватыя ва ўсім, і то, што давер да каардынацыйнай рады знізіўся, зменшыўся, калі не забіты быў, ну ва ўсіх грэхах, карацей кажучы. Вот, ну по выніку прыйшла іншая, как бы сказать, большасць правячая ў каардынацыйную раду. Зараз мы чуем, і не толькі зараз, папярэдняе ўсё, што ну вот фракцыя Латушкі і Руху за свабоду ўсё паламалі канчаткова, перапісалі ўсе рэгламенты і ўсе статуты пад сябе, там, а ўжо што там нарабілася, каб толькі выцягнуць Стасю Гліннік на пазіцыю віцэ-спікеркі, увогуле незразумела. Карацей кажучы, усе смертныя грахі зараз там. Ну плюс яшчэ Мельнікава з фракцыі, 150 тысяч скрадзеныя і ўсё астатняе. Ну то бок акурат той же час, калі вот прыйсці і паказаць, гэта не мы ламалі, там гэта там вот насамрэч мы былі малайцы, мы зараз вернем давер, нам трэба гэтая інстытуцыя, вернем і легітымнасць, і незалежнасць, і как бы такую магчымасць самім прымаць рашэнне незалежна ад офіса, кабінета і ўсіх астатніх. Не выглядае гэта пазіцыя, ну как бы так, я не ведаю, там
спалохаліся ці яшчэ што? От я з ностальгіяй зараз прыгадваю дэбаты у другой каардынацыйнай радзе. Мы тут от сустракаліся тут у вас і дэбатавалі, напрыклад, пра этычны кодекс каардынацыйнай рады, якім он мусіць быць, якія пазіцыі там унутры каардынацыйнай рады адносна там гэтага этычнага кодексу, там размаўлялі там пра слуханні з кабінетам, пра задаволенасць, незадаволенасць там гэтага кабінета дзейнасцю. Там, ну, былі таксама там выхады там людзей з каардынацыйнай рады там напрыканцы там паўнамоцтваў ці там праз дэбаты па памятаю камісіі Кабанаў выхадзіў там па камісіі палітзняволеных, да. Ну і вот і зараз у нас там Мельнікава со 150 тысячамі карпушонак з нейкімі абвінавачваннямі там у дамагальніцтвах, там вот это вот незразумелая вазня са статутам, якая была на пачатку, хаця как бы увогуле была не патрэбная там нікому. Вось гэта, ну, просто мне падаецца, што сітуацыя стала, ну, значна больш нездаровай как бы самая па сабе. І каардынацыйная рада, ну, згубіла тут больш. Чаму? Вот вы ж аналітык у нас. Адбываецца таксама на колькасці, напрыклад, удзельнікаў зараз у каардынацыйнай у выборах на каардынацыйную раду, тобто на 80 месцаў зараз 180 кандидатаў. 174, да, а у мінулы раз было 280 кандидатаў, то есть значна больш как бы людзей хацела удзельнічаць у гэтай каардынацыйнай, гледзячы на ўсю тую крытыку, якая там тады была. А зараз вот нібыта і увага медыа пабольш, і менш крытыкі такой вот агульнай, і менш супраціўлення гэтым выбарам як такое, але вот увага меньше. То бок аб'ектыўна мне падаецца, што это, ну, адлюстроўваюць гэтыя 2 гады функцыянавання каардынацыйнай рады. Але тое, што вот так, ну, узровень панізіўся, нават вот вы тут пачалі, тут мы тут пра этычны кодекс, а тут пра Мельнікаву, там мы пра нешта ізноў жа там палітычна ўзвышанае, а тут пра дамагальніцтвы і гэтак далей. Гэта агульная сітуацыя. Вот калі прааналізаваць, вот вы зараз не сябра там фракцыі там блока там ці яшчэ што, вот вы палітычны аналітык, вот прааналізуйце мне, гэта з-за чаго? Агульная сітуацыя, я не ведаю, там дзеянняў фракцыі Латушка і Рух за свабоду, за вот как бы чаго такое вот адбываецца, за там, я не ведаю, дзеянняў рэжыма. Ну, мне падаецца, гэта з-за таго, што палітычныя інтарэсы яны разумеюцца вельмі вузкапартыйна, да? І было паімкненне пастроіць пірамідку дэмакратычных інстытутаў, і з каардынацыйнай рады рабілі залежны інстытут у сітуацыі вось такой стройнай вертыкалі камандуючых, дзе как бы у нас ёсць на вяршыне Святлана Ціхановская, Павла Латушка, ну і ўсе астатнія органы падпарадковваюцца вось гэтай сітуацыі. І вось гэтае прызначэнне людзей, асабліва на пачатку, калі там Мельнікава, яна падпарадкаваная Латушку там у НАУ, как бы станавіўся спікеркай, как бы Астася Гліннік, гэта, ну, як то яе пасада там называлася, ну, асабісты памочнік Ціхановскай становіцца віцэ-спікерам каардынацыйнай рады. Ну, вот это было, ну, неправильно. І вось гэтыя прыватныя інтарэсы, прыватызацыя інтарэсаў і жаданне кантраляваць как бы ўсё, яна змяншала вось унутраныя дэмакратычныя правілы і змяншала вот этот канфлікт і наяўнасць канфлікту інтарэсаў, што прыводзіла, ну, вось да такіх негатыўных фактараў. Ну, то бок перагнулі ребята з уладай як бы унутры, там у дэмакратычных інстытутах все ж таки трэба больш шырэйшую пляцоўку даваць для іншых. Андрей, я зараз таксама да незалежнага аналітыка і эксперта звяртаюся. Скажите мне, калі ласка, вот ваше бачанне ролі, функцыі, функцыяналу, увогуле как бы пазіцыі і што ён там рабіў? Вот вечны сакратар каардынацыйнай рады Іван Краўцоў.
Ну у нас была незадаволенасць там працай сакратарыяту как бы і раней дзесьці это працавала нормально как бы а дзесьці мы былі там ну не вельмі задаволеныя гэтай працай. Я думаю что как бы вот сакратарыят мусіў быць рэфармаваны часткова гэта там было зроблена але зноў-такі трошки дзіўнаватым як бы чынам і вось захавалася вось гэтая структура как бы папярэдняга сакратарыяту хаця как бы на пачатку там вось пасля выбараў там і перамоваў там я там размаўляў яшчэ з Павлом Латушка калі ён яшчэ размаўляў са мной што варта было б конечно сакратарыят змяняць і зрабіць яе больш эфектыўную структуру а па выніках мы бачым просто ну вот нефункцыянуючы сайт каардынацыйнай рады вельмі дзіўную медыяпалітыку каардынацыйнай рады там дзе там прапаганда адной фракцыі там шла там не на агульныя інтарэсы гэта грала складанасці з арганізацыяй там пэўных працэсаў узаемадзеяння з выбарчай камісіяй там на пачатку ну і шматлікія іншыя арганізацыйныя пытанні. То есть вот вы слухані напрыклад там арганізоўвалі мы як фракцыя не сакратарыят там што ён там не мог нічога зрабіць то бок ўсё гэта фактычна ну мы кажам сакратарыят але маем на увазе Іван Краўцоў. Ну не толькі гэта ж зноў-такі сакратарыят гэта залежная как бы структура ад лідарства каардынацыйнай рады как бы каардынацыйная рада магла і пры кантролі большасці магла змяняць сакратара але на гэта была згода да вось на такую сістэму і працяг такого кшталту адносінаў вось ну ўсё ж таки вот вам не падаецца давайте сакратарыят это не самая вялікая праблема мне здаецца каардынацыйнай рады гэтага склікання але ўсё ж таки мне хацелася б ваше меркаванне пачуць тому что я чуў такія выказванні про тое что ўвогуле Іван Краўцоў там шэры кардынал каардынацыйнай рады калі я ў яго пытаўся навошта табе гэта ён мне казаў ну так вот ніхто больш не хоча дык я уже вот как бы ведаеце такі я не ведаю там вот отдам усё вот ніхто не хоча я вот пойду і ввогуле там грошы нібыта нават свае укладаў каб функцыянаваў сакратарыят А вам не падаецца што нейкія ўсё ж таки прыхаваныя матывы былі і можа быць не зусім добрыя Ну я не бачу ніякай злонамеренасці вось у канспіралогію трошечку у працы Івана Краўцова як бы тут што ну там мы можем крытыкаваць за эфектыўнасць там как бы гэтай працы але казаць што Іван Краўцоў чымсьці шкодзіў каардынацыйнай радзе я б ну я не магу сказаць тое што Івану Краўцову пазіцыя сакратара каардынацыйнай рады давала пэўныя палітычныя пазіцыі магчымасць прамаўлення з гэтых пазіцый ну гэта таксама так там цалкам лічыць што гэтая пазіцыя не выкарыстоўвалася як палітычная пазіцыя ну таксама как бы нельга і што как бы тое што Іван там стаў у гэтым складзе каардынацыйнай рады зноў сакратыром гэта палітычная дамоўленасць ну гэта таксама відавочна тому што гэта адбывалася праз выбары то гэта выбарная пазіцыя і без дамоўленасцяў паміж большасцю і той фракцыі там наступам які падтрымліваў Івана ну не маглі б яны прызначыць Івана сакратаром вось але тут не бачу ну некай злонамеренасці зноў-такі самога Краўцова што ён там штосьці там папсаваў там зламаў там ну ўсё ж ну, як это працуе Всё, ладно адбіліў вярнуў давер усё астатняе было сказано что ўсё ж таки дзейнасць сакратарыята гэта не самае как бы страшнае что было а что было больш страшнае що ж таки ну вось гэта ну я казаў вот вертыкалізацыя і змяншэнне ролі каардынацыйнай рады як прадстаўнічага органа змяншэнне яго на кантролю і забеспячэнне адкрытасці працы кабінету там офісу Светланы Ціхановскай падпарадкаванне яго Ціхановскай гэта как бы было дрэнным ну і скандалы вось якія развіваліся пачынаючы з Мельнікавай там как карпушонак там сарванымі слуханнямі там і так далей
выцягнуць каардынацыйную раду з-пад гэтага падпарадкавання магчыма? Конечно. Чаму вы гэта не вырашылі не рабіць? Я вяртаюся да ўсё ж таки удзелу Андрэя Ягорова, хай без блока, ну на асабіста у нейкім іншым спісе, вот да прыкладу Коласа таго ж самага у гэтую структуру, каб ўсё ж таки дамагчыся. Таму што я так разумею, што шмат у каго з тых, хто ідзе зараз на выбары, ёсць такія жаданні. Ну, это добра. Вот я і спадзяюся, што гэтыя выбары адбудуцца так, што зменіцца кіроўная большасць, што как бы іншыя фракцыі яны набяруць больш галасоў, как бы будзе не такая вялікая доля галасоў у руха за свабода і Павла Латушкі, і што ўсё ж таки будзе больш збалансаваная сітуацыя унутры, якая дазволіць ну выйсці з такой как бы сітуацыі падпарадкавання. Ну чаму мы не пайшлі, я здаецца патлумачыў цалкам. Ну не вы, а я пра вас асабіста. Таму што ёсць блок, как бы ёсць агульнае рашэнне, как бы ёсць... Добра, вы сказалі, што дакладней не толькі вы сказалі, я чуў гэта, здаецца, і ад Пракоп'ева, што блок, нягледзячы на тое, што ён выйшаў з каардынацыйнай рады, нягледзячы на тое, што далей удзельнічаць у выбарах ён не будзе, але ён захоўваецца. Чым ён будзе займацца? Як это будзе выглядаць? Што это будзе за структура? Ну, вы даведаецеся как бы у свой час, но асноўныя лініі как бы захоўваюцца тым самым, якія мы казалі, гэта выхад на самафінансаванне, гэта развіццё вось дыяспары і самаарганізацыя палітычная беларусаў дыяспары, гэта па імкненні да Андрэй, я разумею, да, мы будзем вось гэтымі справамі і займацца. То гэта будаўніцтва, вы умоўна кажучы на партыйнае будаўніцтва выходзіце? Вот партыя блок будзе там, ну умоўна кажучы. Не, у нас как бы няма паімкнення там рухацца ў партыйны, бо ўвогуле мне падаецца, што партыі ў нашай сітуацыі не маюць как бы сёння вялікага значэння, как бы і лепш. Назовём гэта грамадскі рух. Грамадскі рух бліжэй как бы да таго. Так гэта как бы працяг вось той палітыкі стварэння грамадскага руху там дыяспары, якой мы пачыналі з Вадзімам Пракоп'евым і Сахашчыкам, як бы яшчэ і працягвалі ў блоку далей і будзем працягваць. Я тут пералічваючы, куды б вы маглі да якога спісу далучыцца, так не просто так узгадаў Коласа, ну просто наткнуўся акурат таки на пытанне ад яго. Добрый дзень, спадар Зміцер, спадар Андрэй. Мяне цікавіць прагноз Андрэя на выбары КС-4. Колькасць выбаршчыкаў, хто пераможа, якія магчымыя варыянты, ды ўвогуле на жыццяздольнасць КС-4. Ну, прагназаваць как бы што-небудзь складана. Я думаю, што яўка будзе меншая, чым яна была на выбары гэтага склікання, і вось гэтая сітуацыя з малой яўкай яна стварае ну вельмі непрадказальную дынаміку таго, што хто можа перамагчы, да? Таму што фактычна как бы пераможа той, хто забяспечыць галасаванне ну сваёй лаяльнай аўдыторыі, якая фактычна можа збірацца ну з рук в рукі, да? Как бы праз тых людзей, якія вы наўпрост асабіста можете мабілізаваць галасаваць, і гэта будзе вызначаць там перамогу. Тут вельмі ну складана сказаць, хто можа. Ну вот частка людзей там ідзе, яна мае падтрымку дабравольцаў беларускіх. Гэта дастаткова ну шматлікая аўдыторыя і тых, хто непасрэдна быў дабравольцам, і тых, хто іх падтрымлівае, і вось на гэтых как бы рэчах можна сабраць ну вялікую колькасць галасоў. Тое самае как бы з палітзняволенымі, якія ідуць у Зянковіча, напрыклад, таго самага. Гэта можа быць там фактарам там збору галасоў. Ну і ну апошнія скандалы вот папярэдняга перыяда змяншаюць часткова мажлівасці фракцыі Латушка, таму мне цяжка сказаць, хто тут можа перамагчы ў гэтай сітуацыі вельмі нізкай яўкі. Ну да, дарэчы, я тут днямі наткнуўся на допіс аднаго палітыка, які сцвярджае, што ўжо
ўсё праспісана, хто выйграе, ну вот фактычна як у палаце прадстаўнікоў лукашэнкаўскай, хто стане дэлегатам, якія там спісы выйграюць і гэтак далей, про тое что там махінацыямі займаецца выбарчая камісія пры падліку, что платформа Лібера это ўвогуле как бы вот менавіта для падмана і патрэбная і зробленая замест того, каб скарыстацца еўрапейскімі праверанымі платформамі. Ваше как бы бачанне сітуацыі, наколькі там усё прагніла? Ну вот калі гэта такая маніпулятыўная сістэма, якая была створана, то чаму наша фракцыя, якая арганізоўвала папярэднія выбары на той самых механізмах той самай платформы Лібера, і частка людзей у выбарчай камісіі там тая самая на тых самых там працэдурах прайграла гэтыя выбары. Ну каб вот я б ужо маніпуляваў, дык маніпуляваў бы уже по полной, да. Это шматхадовачка такая была у вас. Ну как бы это как платушку правесці свайго как бы палітычнага апанента, дзе мы не сыходзімся просто, да, каб ён там вот с трэскам праваліўся па выніку. Загубіць каардынацыйную раду за 2 гады, ну это мне падаецца вельмі смешна. У сэнсе там тэхнічнай падрыхтаванасці і адпаведнасці міжнародным стандартам гэта ну цалкам адпаведныя структуры. Былі міжнародныя нам назіральнікі как бы на мінулых выбарах, якія ацэньвалі гэта ўсё. Яны ўсё как бы гэта бачылі. Іхняя ацэнка была ну дастаткова высокая. Им сказали увогуле, что это подзвіг там дэмакратычных сілаў Беларусі зрабіць ну как бы выборы у парламент у выгнанні. Вось такая как бы у іх была ацэнка. І таму ну спекуляцыі застаюцца просто спекуляцыямі. Мне падаецца ну найбольшае пацвярджэнне дэмакратычнасці как бы самога працэсу это тое, што дамінуючая фракцыя папярэдняга складу не выйграла выборы у бягучы склад каардынацыйнай рады. Вось адказ спадару Вільскаму на гэтыя яго закіды, якія таксама вот так былі падтрыманыя пэўнымі таксама людзьмі датычнымі тым ці іншым чынам да палітыкі. Андрей, ваша ацэнка таго, што ну вот з фракцыі з вами з блокам разабраліся, чаму вы не ідзеце, а вот просто вот як палітолог ваше бачанне як і грае на імідж, на стаўленне да каардынацыйнай рады то, што шэраг іншых знакавых людзей не жадаюць ісці ў каардынацыйную раду і спрабаваць вот как бы там штосьці праз яе зрабіць. Я маю зараз на ўвазе і таго ж самага Бабарыку з Калеснікавай і з Севярынца з Беляцкім, да прыкладу, ну і шэраг іншых людзей, якія ну здавалася б маглі толькі ўзмацніць гэтую структуру. Ну гэта вельмі дрэнна для вось дынамікі развіцця каардынацыйнай рады. Таму што ўсё ж такі гэтыя людзі, якія маюць вельмі вялікі сімвалічны палітычны капітал. І калі яны не ўдзельнічаюць у дзейнасці каардынацыйнай рады, то яе статус як агульнай парламенцкай квазіпарламенцкай пляцоўкі ён зніжаецца. Яны пачнуць дзейнічаць палітычна, да, і это будзе дзейнасць па-за межамі каардынацыйнай рады. То бок уявімся, што ёсць вось каардынацыйная рада і дэбаты ўнутры каардынацыйнай рады, ўсё ж такі пад нейкай агульнай пляцоўкай, да, ўнутры структуры дэмакратычных інстытутаў. Ну і ёсць асобна там партыя разам Віктара Бабарыкі, не ведаю там асобна ці там разам з Бабарыкам дзейнасць Марыі Калеснікавай, асобна дзейнасць Паўла Севярынца з БХД, розныя іншыя БХД, не ведаю там асобна гэта ці разам з Рымашэўскім там і Дзмітруком, ну і так далей. Мы просто маем размнажэнне как бы палітычных структураў, якія дзейнічаюць на ўзмацненне фрагментацыі агульнага дэмакратычнага руху. І гэта просто аслабляе агульныя пазіцыі. Вось гэтая фрагментацыя на фоне змяншэння ўвогуле палітычнай увагі і ўцягвання людзей у палітыку грае на тое, што
што кожная з гэтых групаў яна мінімізуе як бы свой удзел. Усё ж таки лепш мець агульную дэмакратычную рамку канкурэнтнай палітыкі, дзе ўнутры яе как бы ідзе змаганне розных групаў, і гэта б хутчэй кансалідавала дэмакратычны рух, а так наадварот гэта будзе спрыяць вось этой фрагментацыі. Таму мне, канешне, вельмі шкада, што такія людзі, як Павел Северынец, Дзядок, Дашкевіч, Віктор Бабарыка, Марыя Калеснікова не ідуць у коордынацыйную раду. А вы пропусцілі, я-то наўмысна пропусціў, я чакаў, вот вы будете, калі будете пералічваць, узгадаеце ці не вашага настаўніка гуру Владимира Мацкевича, ён же таксама не ідзе. Дарэчы, ён мне прызнаўся, што ён і крытыкаваў вас за ваше рашэнне выйсці і не балатавацца ўвогуле далей. Ну так, конечно, он критиковал. Але мне падаецца, што тут Мацкевич сам вырашае, как бы, дзе ён і чым ён жадае займацца, как бы, у яго ёсць свая вельмі выразная філасофска-метадалагічная пазіцыя, якая стаіць асобна як бы ад палітыку. Мацкевич заўсёды там уваходзіць часам у палітыку, выходзіць як бы з яе, але захоўваючы заўсёды вось гэтую как бы сваю асобную пазіцыю крытычнага інтэлектуала. Мне падаецца, удзел зараз у выбарах гэта было б паступленне у пэўным сэнсе там гэтай пазіцыі. Вось. Ну, акрамя таго, не належыць ні да якай палітычнай групы зараз. Мацкевич, як у этом самом мультике про Винни-Пуху, да, то входит, то выходит с политикой. Ну, чаму не? Она как бы нормально, зноў-таки нормальная ситуация. Андрей, давайте на завершение. Все ж таки, вот вы так добра выказаліся пра вось гэтую фрагментацыю палітычнага поля, там ввогуле структуры ўсяго астатняга. Тое, што зараз адбываецца у нашых увогуле дэмсілах, палітычным асяродку, грамадскім асяродку, дыаспарах увогуле. Як вы гэта ацэньваеце? Гэта нармальны працэс гістарычны, палітычны ці што? Ну вот, ведаеце, мне вельмі падабаецца, што Павел Северынец зараз піша. Я не заўсёды з ім пагаджаюся, але ўсе апошнія ягоныя тэксты, яны, мне падаецца, вельмі правільны акцэнт робяць. Как бы, дзе Павел Северынец, ён аддае належнае кожнаму, нягледзячы на палітычныя супярэчанні. Ён кажа, ну, там, Марыя Калеснікова, яна ж наша, да, вот, яна правільную, как бы, працу робіць, там, да, как бы, і так ён выказваецца как бы пра астатніх і кажа, што ну как бы ёсць перыяды так бы мовіць раскідваць камяні, там как бы збіраць камяні, да, ісці ў наступ, і как бы трэба тады ну как бы тыя біты, якія там актыўна ў гэта ўключаюцца, как бы, а ёсць такі перыяды працы арганічнай, калі мы мусім займацца как бы нейкай стваральнай культурнай працай, якая падрыхтоўвае гэты грунт, і тое вельмі патрэбна для беларускай нацыі як такой, піша Павел Северынец. І вось у гэтым сэнсе, ну, как бы зараз как бы хутчэй перыяд вот збірання гэтых камянёў. Сітуацыя неспрыяльная как бы для мабілізацыйных рэчаў і паімкнення зрабіць штосьці, ну, вось моцным рыўком, да, вось як Ціхановскі казаў, як ён выйшаў, там апошні удар па рэжыму. Зараз мы не можам яго нанесці. А вось хутчэй трэба звяртаць увагу на саміх сабе, на самаарганізацыю, на культурную і арганізацыйную працу розных беларускіх супольнасцяў, на как бы тое, каб как бы рабіць там крэатыўныя праекты, узмацняючы как бы саміх сабе, каб рыхтаваць патэнцыял агульнай арганізацыі руху для таго, каб гэта было нейкім значным фактарам уплыву на сітуацыю Беларусі. Вось гэтым трэба займацца. То бок, умоўна кажучы, вот як шмат хто кажа, не варта чакаць нейкага там эмацыйнага там і ўсяго астатняга уздыму у дыаспары у той час, калі у самой Беларусі на вялікай зямлі наадварот ні гэтага ўздыму, ні вот гэтага ўсіх працэсаў не назіраецца. Не можа быць два ўсё ж таки узаемазвязаныя сасуды, Беларусь і дыаспара, і калі там нейкае такое, ну,
цікавасць знікла, то і тут не будзе такое, але это не азначае, што мы тут павінны ўвогуле разысціся па сваіх кватэрах, займацца сваім жыццём, трэба будаваць нешта вот такое вот, як вы пералічвалі, такія структуры недзе гарызантальны, таким спакойным ціхым будаўніцтвам нейкіх таких структур займацца. Але мы зараз назіраем іншае, такую актыўную фазу пошукаў ворагаў паўсюль. А у таго там бацька, а гэты тут украў, а вот гэты там нешта паказаў ці не паказаў. І вот, ну, то бок паглядзіце, усе вакол займаюцца толькі, я не ведаю, там палітычным авантурызмам і узбагачэннем на палітычных вот этих вот полях. Ну, это вельмі скажоная картинка просто вельмі звужанага, сканцэнтраванага поля палітычных актывістаў, да. І тут хутчэй как бы вот эта натуральная тэндэнцыя да размежавання, там канкурэнцыі, барацьбы адным з адным, да, у сітуацыі, ну, такой доўгай зімы, якая зараз как бы нас ідзе. Але калі мы паглядзім, ну, там трошки шырэй как бы за гэта, ну, напрыклад, на беларускую культуру, ну, там же шмат чаго як бы вельмі добрага адбываецца, да, как бы рост там вот увагі увогуле беларусаў, да, там беларускай культуры, з'яўленне новых фільмаў, кнігаў, тэатральных пастановак, там фестывальных праектаў, там беларускія мастакі выстаўляюцца как бы зараз у Еўропе, дызайнеры заваёўваюць как бы пэўныя ўзнагароды, то бок гэты как бы працэс ідзе і развіваецца, і дыяспара грае тут значную ролю самой па сабе, і тут ёсць прастора для такой дзейнасці свабодная. Мы ж тут не как бы звязаныя абмежаваннямі беларускага рэжыму, і вось гэтая самаарганізацыя і ўзмацненне беларускай дыяспары, рост ягонага патэнцыялу, ён мусіць быць звязаны з Беларусю там. Ён, ну, звязаны шматлікімі сувязямі, якія ёсць, пра якія можна казаць і пра якія нельга казаць как бы публічна, але гэта ўсё как бы ёсць, гэта агульная, як я кажу, транстэрытарыяльная беларуская нацыя, как бы нельга аддзяляць. Ну, ж не асабліва ў сучасным свеце не нейкая жалезная заслона паміж беларускай дыяспарай і беларусамі ў Беларусі. Мы ўсё ж таки агульная нацыя. І на завяршэнне, Андрэй, мы не адзін раз закраналі гэтую тэму, вы нават па палічках некалі раскладалі нам, як выдаткоўваюцца гэтыя так званыя гранты ці дапамога беларускаму дэмакратычнаму супольнасці з боку ЕС, там ЗША і гэтак далей. Але вот коротко, бо зараз ізноўку вяртаецца гэтая тэма. А дзе 300 там, сколько там, 50, 20 там ці колькі там мільёнаў, якія выдаткавалі беларускім дэмакратычным сілам, якія пералічылі Ціханаўскай. Вот так вот гучала на папярэднім стрыме. Што вы адкажаце гэтым людзям, якія ўсё шукаюць, дзе вот гэтыя еўрапейскія грошы? Трэба пытацца у інстытутаў еўрапейскай камісіі, да, калі канкрэтна пра еўрапейскія дзеньгі, бо яны іх размяркоўваюць, то есть яны вызначаюць мадаль. Бок чакайце, вот этой шуфляткі каля прыкраватнага тумбачкі Ціханаўскай не існуе, дзе вот гэтыя мільёны ляжаць, ці што? Існуе, канешне. Ну, гэтыя дзеньгі, грошы еўрапейскіх падаткаплацельшчыкаў, адказнасць за якіх ляжаць на размеркаванне на інстытутах Еўрапейскага Саюза. Вось у еўрапейскую камісію трэба пытацца. Яна как бы вось часам робіць пэўныя інфармацыйныя матэрыялы адносна там структуравання гэтых грошаў, на што яны ідуць, там на падтрымку палітзняволеных, там на падтрымку культуры, грамадзянскай супольнасці, адукацыі, там беларускага бізнеса у пэўны перыяд. І там у гэтых далях яны нейкім чынам кожны год там вырашаюць, куды гэтыя грошы ідуць. Ну вось у іх трэба пытацца. Чакайце, вы зараз разбурылі ўвесь сусвет тых, хто перакананы, што з гэтых грошай сабе мільёны накраў Франак Вячорка. Ну, эта сістэма так как бы не працуе, каб Франаку Вячорку была мажлівасць накрасці там з еўрапейскіх грошах. Сістэма там уладкаваная как бы не так. Вот Мельнікаў паказаў, як можна, но это вот крайні выпадак.
Ведаеце, што пра северынца пішуць, як і пра Вінаградава, пра Дзядка і пра Мацкевіча. Вот пра Мацкевіча сама знаеце, так вот, што за зубы, якія вот аплаціў офіс, ён прадаўся офісу Ціханаўскай Франыку. Также пішуць і пра Вінаградава, Дзядка, северынца. Так што вот і вы зараз, адбеліваючы вот Франыка, таксама прадаліся яму. Долю маеце. Ну вот это в сэнсе, тому что Мацкевич падтрымлівае Ціханаўскую. Да, за тое, што выступае у падтрымку вот это адзінства і неабходнасці ўсё ж таки захавання. Калі ён крытыкуе, гэта што значыць? Губляе там зубы, відаць. То вы што, не прызнаецеся, за сколько вас Франак купіў? У меня няма ніякіх інтарэсаў і ўзаемадзеяння з Франакам на грунце любых фінансавых узаемадачыненняў, таму... Дякую вялікі. Ну што ж, я вам шчыра скажу, што мне вельмі шкада, што Андрэй Ягораў, як і ў прынцыпе і Кныровіч, і Пракоп'яў, і Святлана Мацкевіч не бяруць удзел у гэтай выбарчай кампаніі, што іх не будзе ў Каардынацыйнай радзе 4-го склікання, можна па-рознаму ставіцца і да Святлана Мацкевіч будзе. Святлана Мацкевіч, да, ідзе ў іншым спісе. Згодны. Вот это я пра тое, што вот вам казаў, а вы вот чаму не пашлі ў іншым спісе? Ну, вы ўжо далі адказ. Але ў любым выпадку мне падаецца, што прысутнасць такіх людзей узбагаціла палітычную атмасферу, поле і ўсё астатняе. Але я чамусьці думаю, што спадар Андрэй і не ўдзельнічаючы ў працы Каардынацыйнай рады, што-таки не выпадзе з этой палітычнай абоймы, і мы яшчэ будзем мець нагоду. Да, ён яшчэ вернецца, як спяваў мясцовы час. Дзякую вялікі, да сустрэчы. Андрэй Ягораў, фракцыя, там, ці як цяпер вас правильно называць, блок, просто блок, пакуль яны яшчэ не прыдумалі новую дадатак да свайго вот этого тлумачэння, грамадзянская там платформа, там ці што гэта будзе, партыя, рух сусветны, усегалактычны. Тым не менш, Андрэй Ягораў, дзякую вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.